Гэта ўжо 7-мы выпуск тутэйшых, а мы яшчэ ні разу не размаўлялі пра нобелеўскіх лаўрэатаў з Беларусі. А яны ёсць. Герой сённяшняга эпізоду – чалавек, без якога савецкай электроніцы як галіне прыйшлося б цяжка, а лазерная хірургія магла пачаць сваё развіццё значна пазней. Жарэс Алфёраў – фізік з Віцебска, супярэчлівая асоба, але бясспрэчны, заслужаны вучоны сусветным аўтарытэтам. Пра яго жыццёвы і навуковы шлях ужо праз некалькі секунд. Мяне клічуць Таня Дабрыян, вы слухаеце падкаст «Тутэйшыя». Поехали! Пачнем з таго, што ў будучага нобелеўскага лаўрэата было не самае тыповае імя. Жарэс асацыюецца з нечым французскім, але наўрад ці з вайбам паўночнай Беларусі 30-х гадоў. Як выявілася, хлопчыка сапраўды назвалі ў гонар французскага сацыяліста Жана Жарэса. Ён быў актывістам, а таксама змахаром супраць мілітарызму і вайны. У апошнім яны былі падобныя з бацькам Жарэса. Іван Алфёраў прайшоў Першую сусветную і пасля лютаўскай рэвалюцыі актыўна выступаў супраць працягу баявых дзеянняў. Такіх бы людзей у сённяшнюю Расію. Будучы вядомы фізік, Жарэс Алфёраў нарадзіўся ў 1930 годзе ў Віцебску. У яго быў старэйшы брат, таксама з нетыповым імем – Маркс. Можна было б падумаць, што ў бацькоў быў фетыш на рэдкія імёны. Але не, яны свята верылі ў ідэі камунізму. І наогул, маці будучага акадэміка чакала дзяўчынку Валерыю, але прыйшлося экстрана імправізаваць. І забягаючы наперад, скажу, што брат Жарэса загінуў маладым. 20-гадовы Маркс Алфёраў не вярнуўся з поля бою Корсунь-Шаўчэнкаўскай бітвы. Пазней Жарэс знойдзе брацкую магілу свайго брата ў вёсцы Хелькі Чаркаскай вобласці ўкраіны і будзе штогод яе наведваць. Фізіка нават зрабілі ганаровым грамадзянінам вёскі. Сам жа Алфёраў плаціў стыпендыі мясцовым школьнікам, а ў 2013 годзе увогуле прывёз у гэтую вёску дэлегацыю замежных вучоных. Пс, калі вам падалося, што сэнс пошуку магілы брата быў страчаны, то вам не падалося. Вернемся да дзяцінства фізіка. Пасля заканчэння вайны сям'я Алфёравых вярнулася ў разбураны Мінск, і тут для Жарэса пачынаецца самае цікавае. Хлопчык ідзе ў школу і ў сярэдніх класах захапляецца фізікай. Заслухаў гэтым школьнага настаўніка Якова Мельцерзона. А ўсё з-за крыўднай тройкі ў 9 класе. Круглы выдатнік Жарэс марыў стаць журналістам, але гэтая фізіка і першая ў жыцці тройка не давалі яму спакою. Тады упарты школьнік вырашыў даказаць свайму настаўніку несправядлівасць адзнакі і, мякка кажучы, перастараўся, адхапіў не тройку, а нобелеўку. Дарэчы, вучыўся Алфёраў у мінскай 42-й школе на Камсамольскай вуліцы, а жыў на Старажоўскай. Таму мінчане, якія слухаюць гэты выпуск, можаце запускаць перад вачыма калейдаскоп з кадраў роднага горада. Яшчэ адзін цікавы факт. Жарэс сябраваў з сынам вядомага беларускага пісьменніка Кандрата Крапівы. Хлопцы былі суседзямі. Ігар нават маляваў Жарэса для сваёй экзаменацыйнай працы ў Акадэмію мастацтваў. Як успамінаў пазней вучоны, за 2 тыдні пазіравання ён прачытаў у свайго сябра усяго Шекспіра. Партрэт будучага лаўрэата не дапамог Ігару паступіць, але, магчыма, потым яго хаця б прадалі на аўкцыёне. Захоплены фізікай, у Жарэса асаблівага і выбару не было, куды ісці вучыцца пасля школы. Алфёраў становіцца студэнтам палітэха. Гэта зараз Беларускі нацыянальны тэхнічны універсітэт. Праўда, правучыўся ён там усяго год. За пераезду сям'і ў Ленінград Жарэсу прыйшлося сканчаць вучобу ў электратэхнічным інстытуце. Як сказаў бы зараз любы студэнт БНТУ, сумнеўна, але окей. Адразу пасля заканчэння універсітэта, з чырвоным дыпломам, канешне, таленавіты фізік пачаў працаваць у інстытуце імя Іофе. Там абсалютна нічога не перашкаджала маладому разумнаму хлопцу раскрыць патэнцыял узроўня Шэлдан-Купер з тэорыі вялікага выбуху. Свой першы патэнт у вобласці гетарапераходаў Алфёраў атрымаў у сакавіку 1963 года. Гетарапераходы – гэта не пра арыентацыю, калі што. Гэта кантакт двух розных паўправаднікоў. І іх Жарэс даследаваў разам з Рудольфам Казарынавым. Навукоўцы дабіліся, каб запрацаваў паўправадніковы лазер. Цяпер ён ужываецца ў оптыка-валаконнай сувязі, у дыскаводах кампутараў і прайгравальніках кампакт-дыскаў. Праз некалькі гадоў ідэі адкрыцця гетарапераходаў пачалі прымяняцца ў сонечных батарэях і ў сферы лазернай вочнай хірургіі.
Пачатак новага тысячагоддзя стаў знакавым для фізіка. Аб такім прызнанні марыць кожны вучоны. У снежні 2000 года Алфёраў быў удостоены Нобелеўскай прэміі ў сферы фізікі паўправаднікоў. Гэтую бясцэнную ўзнагароду ён атрымаў разам з амерыканскімі навукоўцамі Гербертам Крэмерам і Джекам Кілбі ў стварэнні асноў сучасных IT-тэхналогій. Ну, уласна, нездарма Беларусь лічыцца краем айцішнікаў. Цікава, што частку грошай, атрыманых ад Нобелеўскай прэміі, Алфёраў уклаў у адукацыйныя праекты. Ён падтрымліваў маладых вучоных, фінансаваў стыпендыі і выступаў за паляпшэнне навуковай інфраструктуры ў Расіі. Што тычыцца поглядаў, Алфёраў выступаў супраць празмернай камерцыялізацыі навукі. Ён лічыў, што веды павінны быць даступнымі для ўсіх. Калі яго распрацоўкі прывялі да стварэння паўправадніковых лазераў, ён адмовіўся патэнтаваць іх, каб тэхналогіі маглі свабодна развівацца. Адно з галоўных дасягненняў фізіка вы кожны дзень трымаеце ў руках. Як сказаў некалі сам навуковец, калі вы сёння карыстаецеся мабільным тэлефонам, ведайце, што я да гэтага прыклаў руку. Яго распрацоўкі ў галіне паўправадніковых гетэраструктур сталі асновай для лазераў і транзістараў, якія выкарыстоўваюцца ў тэлекамунікацыях. Практычныя ідэі Алфёрава літаральна атачаюць нас кожны дзень і ў фарах аўтамабіляў, і ў святлафорах, і ў абсталяванні супермаркетаў. Вось так чалавека ўжо няма з намі, а яго распрацоўкі будуць служыць нам доўгія дзесяцігоддзі. Жарэса Алфёрава не стала 1 сакавіка 2019 года. Навуковец быў двойчы жанаты, і яго дачка ад першага шлюбу таксама пайшла ў навуку, але не ў фізіку. Той момант, калі правільны ўласны прыклад замяняе ўсё выхаванне. Спадчына Жарэса Алфёрава велізарная. Гэта той чалавек, які ўсё сваё жыццё паклаў на алтар навукі. Нам застаецца толькі захаваць памяць аб вучоным і заўсёды сабе нагадваць. Беларусам ёсць кім ганарыцца. Да сустрэчы ў наступных эпізодах.